У імя Отца і Сина, і Духа Святого, Пан з вами. Брати і сёстры ў Хрысце Пану, падчас гэтай святой Еўхарыстыі пра заступніцтва Божай Маці молімся ў інтэнцыі нашых пілігрымаў, верных людзей, пілігрымаў, гасцей, простых турыстаў, якія пакідаюць свае просьбы, запісаныя ў гэтых картачках, якія зараз мы агучым. Асаблівым чынам молімся аб ласцы здароўя для Бернарды, Віталія ў дзень нараджэння, Уладзіміра, Віталія, Людмілы, Яніны, Інны, яе сям'і Анны, Рэгіны, Леанарды, Яніны, Барыса, Наталі, Ірэны, Ніны, Паўла, Ліды, айца Алексея, айца Степана, айца Александра, сясцёр, служабнічак, айца Александра, айца Генрыха, айца Віталія, Елену, Олега, Святлану, яе сям'і, Стефанію, Марія, айца Рамуальда, айца Ананатаэля. Давяраем Божай міласэрнасці, просім Божай апекі, падтрымкі Божай Маці для Чеслава, аб навяртанні для яго, за Леанарду, Вольгу, Александра, Уладзіслава, Андрэя, Тацяну, Константина, аб дары хросту, Марыны, Андрэя, Алёны, Елізаветы, Паўла, Наталі, аб дары патомства і сужанства, Владзіміра, аб дары для яго сям'і Алёны, аб здароўя і хутчэйшым выздараўленні ад анкалогіі за Дзмітрыя і яго сям'ю Ірэну, аб аздараўленні для яе сям'і Івана і яго сям'і, за ўсіх родных, блізкіх і дабрадзеяў. Дзякуем Пану Богу за ўсе атрыманыя ласкі. І Маці Божай просім і блізкім дапамогу ад Бога пра заступніцтва. Маці Божай, увайдзі ў маё жыццё, сям'ю, сужанства, дом, сэрца маё, у сэрцы мужа, дзяцей, Марыі, Нікалая. Прасці, сохрані, благослови, адары душу і цела верай да Цябе, да жыцця, вернасці ў сям'і. Молімся ў інтэнцыі Івана, прашу аб ласцы цвярожасці, чыстасці, вызвалення ад залежнасцяў. У інтэнцыі Марыі, Нікалая, прашу аб благаслаўленні, добрым жыцці, выбары ў вучобе, працы, сяброўстве, сужанстве, у здароўі душы і цела, вызвалення ад дрэнных сувязяў, ад дрэнных звычак. Умацуй маю веру, надзею і любоў, адары душу і целам. Пра заступніцтва Маці Божай прашу аб вырванні з алкагольнай залежнасці Валянціна, Віталія і Геннадія. Марыя, аддаю твае рукі Рамана, Эмілію і Еву, выпрасі ў свайго сына здароўя для іх. Падзякуем Пану Богу за дар жыцця і аздараўленне для Кіры. Пра заступніцтва Маці Божай Буцлаўскай прашу аб дары Святога Духа з нагоды нараджэння для Кіры і яе бацькоў, аб патрэбных ласк для Ірыны, Юры, Александра. У хворым стане знаходзяцца ў шпіталі. Прысядзьце на хвіліначку. Молімся ў інтэнцыі патрэбных ласк Божых для маіх духоўных сясцёр Алены, дачку Марыну, Алёну, сына, сям'ю Марыну, сям'ю Рэгіну, яе сям'ю Сафію, Валянціну, Наталю, Францішку, Браніславу, Ірэну, Рыту, Ірэну, Алёну, за ўсіх, хто моліцца у інтэнцыі мяне аб патрэбных ласк Божых для святароў, конных сясцёр, ксяндза Андрэя, ксяндза Олега, ксяндза Уладзіміра, ксяндза Александра, ксяндза Віталія, ксяндза сястру Маргариту, сястру Агнешку, сястру Клару, сястру Назарію, ксяндзу Юзефу, сястру Даніэлю, сястру Чеславу, брата Адама, усіх патрэбных Божых ласк ад Маці Божай, дарах Духа Святога, у інтэнцыі справы нашага касцёла на Кунцаўшчыне. Молімся аб навяртанні мудрасці, святасці для Вольгі, Андрэя, Артёма, Кірыла, аб патрэбных Божых ласк, апекі Маці Божай на жыццёвым шляху, аб пашырэнні легіёна Марыі ў Беларусі і ўсім свеце, за ўсіх дабрачынцаў, ахвярадаўцаў кожнай парафіі, аб супакой ва ўсім свеце.
Прошу об здоровье для Янины, моцы Духа Святого для яе патрэбных ласк Божых, об Божьем благословлении для усіх сямей, вырастак, кухарчык, літвінчык, загавалка, за майго брата Антона і яго сям'ю, каб крочылі разам да збаўлення, аб дары патомства для Кацярыны і яе мужа, для Веранікі і Артёма. Падзякуем Пану Богу за атрыманыя ласкі, аб моцнай веры, здароўя, апекі Маці Божай, для Крысціны, Караліны, Антона, яе сям'і Анны, яе сям'і Клімовіч, Яна. За сем'і Олега, Караліны. Прашу Пана Бога аб навяртанні і пакаянні для Катажыны, для Дамініка. Прашу аб благословленні Божым і апекі Марыі, сям'і Ягайла, аб здароўі для Тэрэзы, Романа, Андрэя, Віктара, Дар'і, памір Яніну, Юзафа, Марыю, Лазара, за навяртанне дзяцей Яна, Галену, ўнука Дмітра, сыноўскай Светланы, сыновай зятя Тамаша, аб здароўі Ірэна, Яцка, Уладыслава, аб здароўі для Ядвігі, Валянціны, Дмітрыя, Марыі, аб здароўі для Сергея, Наталі, Романа, Антона, Анны, Ніны, Вольгі, Алексея, Тацяны, аб міласці Божай і здароўі для Наталі, Святланы, Валерыя, Александра, Валерыя, Ларысы, аб узмацненні духоўных сіл у барацьбе з грахамі і спакусамі. Маці Божая Буцлаўская, заступіся за мяне Тацяну. Выпрасіў Бога ласку здароўя, вызвалення ад анкалогіі. Прашу аб здароўі цела і душы, аб Божай волі, аб навяртанні для ўсёй сям'і, Божым благословленні для Валянціны і яе сям'і, аб ласцы здароўя для Максіма, Анастасии, Нины, Лены, Софии, Эдмунда, Андрея, Владимира, Стефана, Алёсиси, Инессы, Алины, Настасии, Игора, Андрея, Валентины, Александра, об годным Божьим данным суженстве для Натальи, об добрым семейном житті для Светланы и Александра, об добрым Божьем благословлении суженстве для Валерии, об здоровье и Божьем благословлении, опеки Маті Божией для Марины, Николая, Аллы, Алены. Подякуем Божьей Маті за атрыманыя ласки, за сестру Марыю, об дары еднасці з Христом, каб ніколі не адчувалі сябе пакінутай, самотнай, об знаходжанні свайго места ў Божым касцёле, за здароўе Байрашоўскай Галіны, Веліч Людмілы, об духоўным і фізічным аздараўленні для Юрыя, Петра, Юліі, Софіі, Барбары, Александры, Константина, Аркадия, Виктора, за сына Александра, об навяртанні, Божие благословение для Алины и ее семьи, за семью Артишевских, об Божьей ласце, опеки Маті Божией Буцлаўскай, святой семьи, за Георгия, Тихона, Льва, Савелия, за здоровье семьи Чук. Молимся об оздоровлении Анны Шабановой, доверяем Пану Богу духовное, физичное здоровье Николая, Вадима, Светланы, Еву, Елены, об здоровье души и тела, Божие благословление, опеки Маті Божией усіх дароў Духа Святого и потребных ласкаў для Ирены, Юрия, Ганны, Михаила, Валерьяна, Катерины, Ядвиги, Григория. Прошу потомства для Катерины и Валерьяна, об навяртанні и покаянии для Александра, Владимира, Филиппа, Дениса, Натальи, Евгена, Михаила, Виктора, Владимира, семья Хвяткевич. Интенция молимся об здоровье, опеки Маті Божией Буцлаўскай для Марии, Ричарда, Валентины, Киры, Галины, Вольги, Татьяны, Виктора, Галины, Олега, Юрия, усіх невычальных хворых людей, об здоровье для Регины, Анны, Владимира, Вольги, Александра, Артема, Антона, Даниила, Владислава, об Божьей милосердности, опеці Маті Божией для Марии, Янины, всех родных семей Игнатович, в интенции Светланы, Виталия, Варвары, Александра, о Божьем благословлении, опеки Маті Божией для Ирины, Ирены, об здоровье. Прошу Божьей допомоги, опеки Божьей Маті, об здоровье души и тела, аховы от зла, любови и покоры, супокою у свете семьи для Ирены, Алены, Ариадны, Андрея, Максима, які знаходяцца ў вязніцы, Константина, тяжко хворы, Маті Божия Буцлаўская,
да Цябе прыходжу з нашай любоўю і просьбай праз Хрыста нашага Пана выпрасі добрага здароўя для Алёны, Юрыя, Станіславы. Молімся, дай сілы здароўя Святога Духа Юзафу ў служэнні у касцёле, умацуй хворае сэрца, пашкоджаную нагу, аздараві мяне і маю сям'ю, аб Божай дапамозе, цаленні для Віталія, Божай міласэрнасці, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі для Мацвея, Кацярыны, Владзіслава, Тацяны, Яўгена, Паўла, Ірэны, Віктара, Валянціны, Алёны, об ацаленні Кацярыны, о Божым благословленні, апекі Панны Марыі для Цяе, об ацаленні Канстанціны, усіх цяжкахворых дзетак, о Божым благословленні, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі для іх, о поўным ацаленні і стойкай рэмісіі для Стефаніі, о Божым благословленні, апекі Найсвяцейшай Марыі для яе, об ацаленні Яніны, о Божым благословленні, апекі Маці Божай для яе, об ласцы воцерковления для Анастасии, Максима, Леры, Алены, Александра, у интенции Федора, Анастасия, благословлений Божий для Ванды, потребных ласк, умацавання веры для долги Новской парафии, а по здоровье Вероники, Янины, Светланы, Болеслава, Галины, Александра, Яна. Молимся у інтенції потрібних ласк для Анатолія і його сім'ї. Подякуємо Пану Богу за помноження віри, за здоров'я, потрібних ласк для сім'ї Янковських. Маті Божия Буцлавская, прошу Твоей ласки, допомоги, Божьей милосердности для Ірини, Святослава, Віктора. Подякуємо Пану Богу Найсвятейшей Панні Марии за выслуханные просьбы и атрыманыя ласки для сем'яў Кобзік, Цяліца, Пагобка, Чырвоных, Беланович, Малашенко, об здоровье Марины, Лилии, Миланы, Михаила, Александра, Геннадия, Максима, Ирины, Александра, о поздравлении для Леокадии, Геннадия, Ричарда, Дмитрия, Ирены, Галины, Ирены, Алины, Эльвиры, Галины, Юрия, Виктории, Дарьи, Никиты, Виталия, Валентина, Николая, Болеслава, Николая, Бронислава, Франтишка, Елизаветы, об здоровье физичным, ментальным, духовным для Леонида, Валентина, Жанны, Эрики, так само потребных ласках, об ласце здоровья и Божьем благословении для Владислава, об навертанні до Бога и працаўладкаванні, об Божьем благословении и потребных ласк для Анатолия, Натальи, Дарьи, Алены, Владислава, Людвиги, Регины и семьи Вячеслава и его семьи, а за здоровье Анны у интенции, у якой знаходится про заступництво Маті Божией, прошу об опеце потребных ласк для Ирены, Юлии, Марины и всей семьи, для унучек и Теи, за Кацярыну, Божьего благословения для Ирины, Романа, Галины, Георгия, Марии, Александра, Виктора, Яна, Галины, Ганны, Александра, Миланы, Марка, Максима, Катерины, Виталия и Данилы. О Божьем благословении, опеки Маті Божией для Вольги, Виталии, Алены. Молимся в интенции Марины, Катерины, Юлии, Вольги, Геннадия, Александра, Татьяны, Валентины. Молимся за здоровье семьи Янчик, Зелькович, Цибульских, Маті Божия Буцлавская. Опекуйся детками Беларуси, особливо прошу за хворых Алексея, Елену, Катерину, Анну, за покинутых деток. Просим ласки, умацавання веры, потребные ласки, дары Духа Святого, опеки Маті Божией для Виктора, Терезы, Александра, Натальи, Марии, Мишели, Валерии, Галены, Ксении, Виктории. Божьего благословения, опеки Маті Божией у працы для Виктора, Виталия, для Анны. Прости, доброе. О Божьем благословении, дары здоровья для Валентины, Светланы, Владимира, Катерины, Романа, Александра, Светланы, Василисы, Виктора, Алены, Стефании, Севастьянова, Иха, Павла, Владислава, Тамару, Виктора, Яны, Алины, Алексея, Ганны, Регины,
о потребных ласках для Юлии, Дианы, Вероники, Терезы, Галины, Ивана, Владимира, Галины, Максима, Марины, Сергея, Максима, Яўгена, Натальи, Дар'и, Марыі, Тацяны, Веры, Александра, Тацяны, Ірэны, усіх родных і дабрадзеяў. Молімся апекі Маці Божай, просячы і благаслаўлення дароў Духа Святога для Леонарды, Елены, Ядвігі, Галины, Тамары, Галины, Анны, Ванды, Яніны, Софіі. Молімся аб здароўі душы і цела, навяртанне да Бога ўсіх патрэбных ласк для Віктора, Тацяны, Натальи, Елизаветы, Андрэя, Варвары, Александра, Олесі, Льва, Дар'и, Александра, Алёны, Дмітрия, Вацлава, Елены, Марыі, Вольгі, Михалины, Сергея, Юзефы, Веры, Алины, Людмилы, Ванды, Алены, Вадима, Виктора, Алены, Кирилла, Вольги, Александра, Антона, Марии, Николая, Полины, Александра, Виктории, Михаила, Зинаиды, Петра, Антонины, Игоря, Никиты, Александра, Геннадия. О Божьем благословении для Людмилы и яе сям'і. Молимся в інтенції здоров'я, Божих ласк, уладкавання у асабістым жыцці для Якушовай Алены. Молимся в інтенції моцнага здароўя, Божих ласк, уладкавання асабістага жыцця для Якушова Дзяніса. Об ласцы здароўя і благословенні Божих для Дмитрия и Верацейка Дмитрия. Просим о потребных Божих ласк, дарах Духа Святого, опеки Божией Маті для Ядвиги, Михаила, Павла, Евгена, Анны, Инны, Дмитрия, Маргариты, Матвея, Анны, Филиппа, Ирены, Александра, Яна, Петра, Николая, Александра, Рымы, Людмилы, Анны, Виктора, Натальи, Павла, Вероники, Марии, Сергея, Юлии, Андрея, Валерия. Просим опеки Маті Божией Буцлаўскай для их, для Матроны, бацькоў, родных и близких, об ласцы здоровья. Молимся за Михаила, Вадима, Любови, Еву, Ирену, Анастасию, Людмилу, Кирилла, Олега, Елену, Веронику, Ирену, Еву, Анастасию, Платона. Прошу обороны драгоценной крови Иисуса Христа, обороны Богородицы, спасения от злого Духа, от обращения к Богу и Божьим благословением, милосердие Божие для Елены, Марии, Олега, Галины, Ольги, Эдварда, Ивана, Игоря, Кристины, Леонарды, Сергея, Анастасии, Стефании, Юстины, Паулины, Адели, Жанны, Валентина и их семей, Адаре, для Адели. Спаси и сохрани, пусть Твоя воля станет в жизни, которая для них. Молимся у интенции Валентина, Люцины, Александры, Ирены, Евгена, Оксаны, за Айца Андрея Сиповича, за парафію Кальварію у Мінску об вирашенні справ адносна ремонта і будучага часовага месца, дзе будуць маліцца парафіяне. Спавядаюся Богу Всемогутному. Нехай добрый Бог змилуется над нами, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся, просим Тебе, Всемогутный Боже, каб, завершивши святкаванне великодной таямницы, мы с Твоей дапамогай захоўвалі яе плён у нашым жыцці і ўчынках праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі мы прыйшлі ў Рым, Паўлу дазволілі жыць асобна з жаўнерам, які яго вартаваў. Праз 3 дні Павел склікаў да сябе самых знакамітых юдэяў, і калі яны сышліся, сказаў ім: «Браты, я не зрабіў нічога супраць народа ці звычаю айцоў, аднак мяне, як вязня, перадалі ў рукі рымлянаў. Яны дапыталі мяне і хацелі адпусціць, бо ў мяне не было ніякай смяротнай віны». Калі юдэі пярэчылі гэтаму, я вымушаны быў звярнуцца да Цэзара, але не для таго, каб у нечым вінаваціць свой народ. Таму я паклікаў вас, каб пабачыцца і паразмаўляць з вамі, бо за надзею Ізраіля я закаваны ў гэтыя кайданы. Жыў Павел цэлыя 2 гады у нанятым ім доме і прымаў усіх, хто прыходзіў да яго, прапаведуючы Божае валадарства і навучаючы пра Пана Езуса Хрыста без перашкоды і з усёй адвагай. Гэта Слова Божае. Праведнікі убачаць Тваё аблічча, Пане. Праведнікі убачаць Тваё аблічча, Пане. Пан у святой сваёй святыні, трон Пана на нябёсах. Вочы ягоныя бачаць, павекі яго назіраюць за сынамі чалавечымі. Пан выпрабоўвае справядлівага і бязбожнага. Ненавидит душа яго тых, хто любіць насілле. Бо Пан справядлівы і любіць праўду, праведнікі ўбачаць ягонае аблічча. Аллилуйя, аллилуйя. Пашлю вам духа праўды, ён навучыць вас усёй праўдзе. Пан з вамі. Чытанне святога Євангелія паводле Яна. У той час Пётр азірнуўся і ўбачыў, што за ім ідзе ўмілаваны вучань Езуса, які на вячэры спачываў на яго грудзях і сказаў: «Пане, хто той, які цябе выдасць?» Калі Пётр убачыў яго, сказаў Езусу: «Пане, а ён што?» Езус кажа яму: «Калі я хачу, каб ён застаўся, пакуль я прыйду, што табе да таго? Ты ідзі за мною». І разышлося гэтае слова паміж братоў, што вучань той не памрэ. Але не сказаў яму Езус, што не памрэ, але калі я хачу, каб ён застаўся, пакуль я прыйду, то што табе да таго? Той вучань сведчыць пра гэта і напісаў гэта, і мы ведаем, што сведчанне ягонае праўдзівае. Ёсць шмат іншага, што ўчыніў Езус. Але калі апісаць гэта падрабязна, то, думаю, сам свет не змясціў бы напісаных кніг. Гэта слова Пана. На хвіліначку прысядзьце. Браты і сёстры ў Хрысце Пану, заканчваецца прыгожы месяц, вось май, і заканчваецца акадэмічны год у школе. Сягоння у многіх школах выпускны. Дзеткі заканчваюць навучальны працэс, будуць адпачываць, сіл набірацца, узрастаць. І потым зноў чарговы этап, чарговая адукацыя, чарговае пазнаванне. У жыцці ж духоўным ёсць таксама экзамены, ёсць таксама выпускныя, і ёсць таксама чарговыя этапы у пазнаванні Господа, святога касцёла, традыцый Божых. І як немагчыма з першага адразу ў 10 клас
хіба если толькі вундеркінд, і то так, напрыклад, нема, каб адразу ў 10 вось клас першага, то таксама мы спяваем перад Евангеліем такія прыгожы рэфрэн, які ў духу сягонняшняга дня. Пашлю вам духа праўды, ён навучыць вас усёй праўды. Як важна, мае дарагія, адкрываць сэрца сваё на ўздзеянне Духа Святога. На працягу гэтых некалькі дзён навены да Святога Духа мы маліліся і прасілі Господа аб дары мудрасці, розуму, умення, боязі Божай і іншых вось дарах, якія раскрываюць душу на Пана Бога, якія дапамагаюць пачуць натхненні, якія Бог дае ў розны спосаб. Быць можа, праз голас сумлення сваё, можа, праз інтуіцыю, быць можа, адкрытасцю на пачутае слова тут, з гэтага месца, а быць можа, нават праз чытанне Святога Пісання. Заахвочваю вас, каб вы не только урывак і чытанне Божага псалму, Евангелі слухалі ў імшы святой, але дома, прыйшоўшы, зноў адкрылі, быць можа, мабільнае прылажэнне. Цяпер ёсць такія вось магчымасці, быць можа, хтосьці ў Вайбер на староначцы выкладывае, каб паразважаць аб тым, што сягоння Езус хоча нам сказаць. Давайте цяпер з радасным сэрцам памолімся за гэтыя ўсе людскія інтэнцыі, якія мы чытаем падчас гэтай і святой імшы. Іх вельмі шмат ёсць, некалькі каробак за гэтыя гады насабіралася, а людзі хочуць, каб пачуць, каб гучала іхнае імёны і прозвішча з гэтага святога вось месца. Молімся за святы касцёл Божий, каб трываючы з Найсвяцейшай Паннай Марыі на малітве, ён атрымаў паўнату дароў Духа Святога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціянаў, якія праз малітву і чуванне рыхтуюцца да заўтрашняй урачыстасці, каб Дух Святы аднавіў у іх дзеянне сваіх дароў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто прыняў ужо сакрамент бежмавання, каб яны імкнуліся захоўваць атрыманую ласку і былі гатовыя адважна сведчыць аб сваёй веры. Цябе просім. Молімся за няверуючых людзей, каб яны пазналі праўдзівага Бога, які дае збаўленне і вечнае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Дух Святы убачыў у нас верных і адданых сведкаў сваёй цудоўнай моцы. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой Euхарыстыі за нашых братоў і сясцёр, імёны і прозвішчы, якія мы агучылі на пачатку імшы святой. Цябе просім. Усемагутны Божа, навучы нас прымаць Твае ласкі, якія мы няспынна нас адорваеш праз Хрыста, Пана нашага. Благословлено Ты, Пане Боже, со свету, бо дякуючи Твоїй щодрості, ми отримали віно, плод лози виноградної праці рук людських, ахвером Його Тобі, каб яно стало для нас на пам'ять. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный.
Пане наш Божа, няхай прыйсце Дух Святы, у якім мы атрымліваем адпушчэнне ўсіх грахоў і падрыхтуе нашае сэрца да Тваіх сакраментаў праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. У гору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца ў васкрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму асмеліваемся казаць: Ойча наш. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і закаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкава згодна з Тваёй воляй, а дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой Пана, і хай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Дай поєднані тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічне. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свет, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не важен, как я дышу, скажу только слово, и будь здоровья душа. Молимся. Милосердный Боже, выслухай ласкаво наши молитвы, и як Ты нас привел до от старого до нового заповету, допоможи нам покинуть былую греховность и обнови наше сердце про освячение ласки Духа Святого, праз Христа Пана нашего. Дякую, мої дорогі, за супольную молитву. Зараз отбудется майовое набоженство и остатний день новины до Духа Святого.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица Одины Божа, Святая Мария, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Мати Христова, Мати Костела, Мати милосердности, Мати ласки Божией, Мати надеи, Мати пречистая, Мати беззаганная, Мати непорушная, Мати невинная, Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, Мати доброй рады, Мати Створителя, Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый домик, ковчег заповету, брама небесная, зорка горанишняя, оздоровление хворых, притулок грешных, полегка мигрантов, сутешальница засмученных, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всех святых, королева без греху першородного зачатая, королева у неба взятая, королева ружанца святого, королева семьяу, королева супокою, королева Беларуси, королева всего свету, баранку Божий, який береш на себе грахи свету, баранку Божий, який береш на себе грахи свету, баранку Божий, який береш на себе грахи свету. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся.
Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и дарыць вечной радостью праз Христа Пана нашага. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. Дух Святый, приди, оздорови, запали своей любовью. Дух Святый, приди, оздорови, запали своей любовью. Дух Святый, приди, наполни нас, разрадуй нас своей любовью. Дух Святый, приди, наполни нас, разрадуй нас своей любовью. Дух Святый, приди и нас утешь, и научи своей любови. Дух Святый, приди, нас утешь и научи своей любови. Пане Єзу Христе, Ты прадказаў Духа Святого тым, хто верыць у Цябе. У кожным з нас, абмытым вадою хросту, паўтараецца той самы цуд, які Ты прадказаў з глыбіні нашых душ б'е струмень звышпрыроднага жыцця, крыніцай якой з'яўляецца Дух Святы. Ён асвячае нас святлом веры, абуджае надзею на ўваскрашэнне і напаўняе нашае сэрцы любоўю. Дух Святы вучыць нас таксама маліцца. Дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца, але сам Дух заступаецца за нас стагнаннямі і немывоўнымі. Уся нашая святасць, нашае асабістае падабенства да Цябе, Хрысты, мае крыніцу ў Духу Святым, які жыве ў нас. Таму з верою ў гэта мы кажам: няхай нас асвячае Твой Дух, Пане. Няхай Твоё Слово, Хрыста, прыбывае ў нас у поўні, каб мы складалі Табе падзяку ў псалмах, гімнах і песнях поўных Духа. Ты учыніў нас праз Духа Святога Божымі дзецьмі. Дай нам у тым жа Духу разам з Табою нястомна праслаўляць Бога Айца. Адары нас мудрасцю ў дзеянні, каб мы ўсё рабілі дзеля хвалы Божай.
З'яднай нас з сабою духам Тваім, каб нас ніколі не адлучыла ад Тваёй любові цярпення, прыгнёт ці пераслед. Пане, Ты дасканала ведаеш чалавечыя сэрцы, вядзі нас заўсёды дарогай шчырасці і праўды. Просім Цябе, усемагутны Божа, учыні, каб заяснеў над намі бляск Тваёй хвалы, а Дух Святы няхай Тваім святлом умацуе сэрца адроджаных праз ласку, праз Хрыста Пана нашага. Таямніцу сакрамента молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.